Сёння майму каналу ўжо 4 гады. Калі шчыра, я нават не думаў, што гэта ўсё так вырасце. Усё пачыналася вельмі проста, з аднаго відэа, жаданне захаваць нешта сваё, знаёмае і роднае. Без вялікіх планаў, без разумення, куды гэта прывядзе. Але з таго моманту з'явіліся вы. І ў нейкі момант гэта ўжо стала не проста пра ежу. Гэта пра людзей, якія глядзяць, чакаюць новыя відэа, каментуюць, дзеляцца сваімі гісторыямі, успамінамі і сямейнымі гісторыямі. І гэта, напэўна, самае галоўнае. Мне заўсёды хацелася, каб гэтыя відэа былі не толькі пра рэцэпты, а пра атмасферу, пра дом, пра цёплыя вечары ў вёсцы, пра пах свежага хлеба, пра гарбату на стале, пра гукі двара, якія знаёмыя з дзяцінства, пра тое, што хочацца захаваць. Аснова ўсяго гэта беларуская кухня, простая, зразумелая, без лішняга, але з вялікай гісторыяй, са сваім настроем і памяццю, і мне хочацца паказаць яе жывой, такой, якой яна ёсць насамрэч. За гэтыя гады канал стаў часткай майго жыцця і шмат у чым дзякуючы вам, бо без вас усяго гэтага проста не было б. Часам мне здаецца, што кожнае відэа – гэта нібы сустрэча за адным сталом, дзе можна проста пабыць разам, спакойна, па-сапраўднаму. І мне хочацца верыць, што гэты канал хоць крыху стаў часткай і вашага жыцця таксама. Дзякую вам за падтрымку, за кожны прагляд, каментар, падабайку і цёплае слова. Вы нават не ўяўляеце, колькі гэта значыць. Калі хочаце павіншаваць канал з днём нараджэння, вы можаце зрабіць гэта праз Buy Me a Coffee. Для мяне гэта будзе сапраўды класны падарунак і падтрымка, якая дапамагае каналу рухацца далей і ствараць яшчэ больш такіх відэа. Дзякуй, што вы са мной. Паехалі далей.